Вы глядзіце і слухаеце канал Свабода Прэміум. У празе для вас працуе Сергей Абламейка. Навошта дэпутат літоўскага парламенту вывучыў беларускую мову? Як новае пакаленне літоўскіх палітыкаў ставіцца да Беларусі? Што думаюць пра яе будучыню і пра перспектывы рэжыму Александра Лукашэнкі? Пра гэта мы паговорым з дэпутатам Сейму Літвы ад Саюзу сялян і зялёных Томасам Тамілінасам, які на сувязі ў Вільні. Добры дзень, Томас. Добрый дзень. Вельмі рады. Я асабіста запомніў той дзень 14 сакавіка 2019 году, калі менавіта вы ў сваім фейсбуку паведамілі, што на магіле Кастуся Каліноўскага на могілках Росы ў Вільні будзе і беларускамоўны надпіс. Дзякуй вам за тое, што вы мелі да гэтага дачынення. Як і чаму вы прыйшлі да ідэі вывучыць беларускую мову? Навошта гэта вам спатрэбілася? Ну, я нарадзіўся ў шматмоўнай сям'і. Моя бабуля размаўляла на добрай тутэйшай мове. Я шмат часу бавіў у вёсцы, калі Эйшышак, недалёка ад беларускага Воранава на граніцы. І таму потым у жыцці я вывучыў яшчэ 4 мовы, і калі ўжо у універсітэце сустрэўся з сваім найлепшым сябром Вадзімом Вілейтай, ён сам з Гародні, але мы вучыліся разам у Вільні, і ён вялікі патрыот Беларусі, таксама дзеяч нацыянальны, можна сказаць, і вельмі шмат рабіў розных праектаў з Беларусю для вольнай дэмакратычнай Беларусі. І я проста з такім зацікаўленасцю вспомніў што мне вучыла калісьці бабуля, толькі все гэту мову у вёсцы называлі тутэйшай, хто іншыя людзі называлі польскай, але рэальна гэта вельмі добрая беларуская мова, якую мы яшчэ чулі рэальна у вёсцы, якія людзі карысталіся. Ну і ясна, мой сябар Вадзім дапамог мне ўжо валодаць мовай так больш-менш якасна, каб можна было з вамі размаўляць. Выглядае гэта не зусім звычайна для звычайных беларусаў, бо цяжкі лёс беларускай мовы і яе даволі беспраўнае становішча ў Беларусі ствараюць у беларусаў пэўны комплекс захаплення іншаземцамі, грамадзянамі іншых краінаў, якія вывучаюць іх мову. Таму пытанне да вас такое: з якой рэакцыяй беларусаў на вашу беларускую мову асабіста вы сустракаліся? Я заўсёды стараюсь выклікаць здзіўленне беларусаў, зацікаўленасць сваёй мовай, таму што мова дае падставу для палітычнай ангажаванасці, плюс чалавек дадаткова адукуецца, і ён дадае да сваёй, скажем так, савецкай ідэнтычнасці тое, што не прасачылась праз некую савецкую адукацыю фільму і кнігі, спадчына ВКЛ, пасполіта, еўрапейскія розныя вартасці, яны праз беларускую мову пранікаюць, мне здаецца, да беларускага грамадства у большай колькасці. Таму я вельмі радуюся, калі беларусы здзіўляюцца і пытаюцца, як, чаму. І я скажу, што нельга не быць уражаным тым, як літоўскія ўлады паставіліся да пахавання Кастуся Каліноўскага і яго паплечнікаў, як дапамагалі беларусам з візамі, з арганізацыяй. І, вядома, у апошні год не можа не ўражваць і не выклікаць пачуцця ўдзячнасці роля Літвы ў лёсе Святланы Ціханаўскай і замацаванні яе статусу як дэмакратычнага лідара і навязванне яе міжнародных кантактаў. У сувязі з гэтым пытанне ёсць адчуванне, што у новага пакалення літоўскай палітычнай эліты знікае пэўная дыстанцыя, якая была ў старых літоўскіх палітыкаў адносна беларусаў у Беларусі. Што змянілася, на вашу думку, ў апошнія дзесяцігоддзі? Перш за ўсё, трэба сказаць, што змяніліся не толькі палітыкі, не толькі та палітычная эліта, але таксама і культурная эліта. Мы размаўляем таксама пра журналістаў, пра гісторыкаў, пра іншых інфлюэнсараў, якія робяць нейкі ўплыў на грамадства, і яны у іх проста змянілася пакаленне, якое не мае
ніякіх стэрэатыпаў і не мае тых культурных бар'ераў паміж Беларусю і Літвой. Што датычыць ужо канкрэтна палітычнай сістэмы, то тут можна так больш сістэмна, больш рацыянальна сказаць, што літоўскія правыя сілы, правацэнтрысцкія сілы вельмі моцна лібералізаваліся. У добрым сэнсе, для мяне ў добрым, у гэтым культурным сэнсе, я не размаўляю зараз пра палітычныя дыскусіі наконт эканомікі, але літоўскія правы, якія дамінуюць у беларускай этой аджэндзе, яны нашмат больш праеўрапейскія, іх амаль што не цікавіць розныя старыя спрэчкі там пра Вільню, пра спадчыну, яны гэта бачаць больш як супольную спадчыну. Я сам належу да левага палітычнага крыла. Я тэарэтычна заўсёды, і маё крыло было заўсёды беларусафіламі, нас ніколі не цікавілі жодныя гістарычныя спрэчкі. Я сам касмапаліт, інтэрнацыяналіст і так далее. Але перш за ўсё я дэмакрат, і я вельмі дрэнна стаўлюся да дыктатуры і ўсіх яе праяўленняў. Напрыклад, той культ расейскай мовы у Беларусі, які склаўся зараз дзеля улады, ён таксама вельмі шмат шкады прынёс для вашага грамадства, і яно не развіваецца так, як павінна развівацца еўрапейскае грамадства. У гэтай сувязі таксама ўзнікае пытанне не толькі пра палітычную эліту Літвы. Наогул, наколькі шырока цяпер у вашай краіне ёсць веданне, разуменне пра тое, што беларусы і літоўцы 500 гадоў жылі ў адной дзяржаве? Гэтага разумення нашмат больш, чым калісьці было, і вельмі спрычыніліся да таго, мне здаецца, добра адукаваныя і разумныя гісторыкі, якія свае такія новатарскія думкі яшчэ там 15-20 гадоў прынеслі ў палітычны дыскурс і ў публічны дыскурс. Я таксама бы сказаў так, што не толькі літоўцы адкрываюць не толькі, што беларусы былі 500 гадоў жылі ў адной дзяржаве. Літоўцы таксама адкрываюць, што і габрэі жылі разам з намі 500 гадоў, таксама на гэтай тэрыторыі, ў Беларусі, у Літве. І гэта таксама вельмі важны такі культурны здвиг, як это сказаць. І калі ты разумееш, што мы, это не толькі мы у такім вузкім этнічным сэнсе, што ёсць і больш шырокі сэнс, і перш за ўсё грамадскі сэнс і гістарычны сэнс, то просто ты становішся больш адукаваным чалавекам, і таксама само грамадства развіваецца. Мы не можам толькі сводзіць все ў этнічную гісторыю, трэба думаць пра больш шырокую спадчыну нашай гісторыі. А вось пытанне зусім асабістае да вас, нават не асабіста, але канкрэтна да вас. Ці заўважалі вы нейкія падабенствы паміж беларусамі і літоўцамі? І адрозненні, чым яны блізкія і чым адрозніваюцца, калі браць проста людзей? Як сказаць, мы беларусы мірныя людзі, так? Мы вельмі падобныя, і я, шчыра кажучы, не люблю спекуляваць пра нацыянальны характар, таму што гэта вельмі цяжка, вельмі складана. Можна там параўноўваць розныя краіны, калі там адлегласць паміж імі 1000 кіламетраў, а беларусаў з літоўцамі вельмі цяжка параўноўваць. І я больш разумею такія ідэалагічныя рэчы, якія нас раздзяляюць, і тут можна пра іх размаўляць, а вось на ўзроўні чалавека это вельмі цяжка. Мне здаецца, мы настолькі падобныя, што тут уже вельмі цяжка штосьці, некія такія аб'ектыўныя рысы вызначыць. Я думаю, што в прынцыпе розніца такая, што новай свабоднай Беларусі, калі яна ўжо будзе дэмакратычная, это будзе вельмі хутка, мне здаецца, але все адно будзе больш сантыментаў, напрыклад, да Расіі, расійскай мовы, да савецкай спадчыны.
Ну гэта вельмі натуральна, просто так будзе. У нас у Літве гэтага ўсяго няма, у нас Расія вораг, Расія гэта штосьці ну, зусім чужое і все, і точка, так? А ну, у Беларусі гэта інакш, натуральна гэта будзе інакш. Ну, вы заснавалі Арганізацыю Аб'яднёных Нацый і мір, абсалютнае негатыўнае стаўленне да вайны, да мілітарызму. Я думаю, што гэта будзе ваша рыса і таксама ў новай Беларусі, у дэмакратычнай Беларусі. Яна крышачку іншая, чым літоўская. Мы такія больш агрэсыўныя, калі так размаўляць пра гісторыю, пра геапалітыку. І гэта я думаю, што будзе і пасля таго, як зменіцца ўлада у Беларусі, і все адно нейкія такія больш ідэалагічныя нюансы будуць разніцца, але калі мы размаўляем пра тое, што ну все адно нам трэба як можна хутчэй дачакацца таго, што беларусы папросту ну, скінуць гэту ўладу і будзе нармалёвая дэмакратычная краіна, дзе будзе шмат розных палітычных поглядаў, партый і будзе канкурэнцыя ідэй. Ну, я могу сказаць у гэтай сувязі, што сацыёлагі фіксуюць з мінулай восені больш стрыманае стаўленне да Расіі ў сувязі з падтрымкай Александра Лукашэнкі. Якраз цяпер адбываецца пераарыентацыя поглядаў многіх беларусаў, якія былі прыхільныя да саюзу з Расіяй. Цяпер гэта мяняецца. Канешне, замеры паўнавартасныя немагчымыя ў сучаснай краіне, але розныя апытанні з-за мяжы або там сеткавыя паказваюць, што гэты працэс адбываецца. Так, так. Окей. Пойдзем трошку да палітыкі. Зразумела, што як член партыі зялёных вы выступаеце супраць Астравецкай АЭС і ўжо вельмі даўно. Які шлях закрыцця станцыі вы бачыце? Это будзе нешта падобнае да лёсу Ігналінскай АЭС? Ці можа будучая Беларусь спадзявацца на дапамогу Літвы і ўсяго еўрапейскага звязу ў гэтай справе, у іх удзеле ў лёсе Астравецкай АЭС? Ну, перш за ўсё, я хочу сказаць, што вельмі на жаль, што краіна, якая мае ну, вельмі канкрэтную такую гісторыю, трагічную гісторыю, звязаную з чарнобыльскай катастрофай, она все ж таки пабудавала атомную электрастанцыю, што мы рабілі ўсё, каб гэтага не адбылося, і вельмі шмат рабілі таксама арганізацыі, эколагі беларускія, вельмі дзякуй ім, але все ж таки дыктатар змог сваю асабістую думку працягнуць і вельмі ну, нешчаслівы лёс Беларусі ў гэтым сэнсе, таму што мы ведаем, што такое закрываць атомную электрастанцыю, сколькі гэта каштуе і сколькі гэта намаганняў і сколькі гэта грошай будзе адымаць ад розных сацыяльных праграм. І я не ведаю, як будзе. Это, перш за ўсё, беларуская праблема і беларускі кошт. І што будзе, ці Еўропа будзе даваць на гэта грошы? Можа і будзе, можа і не. Гэта будзе залежыць ад перамоў і так далее. Зараз, ясна, мы мусім зробіць все, каб некія мінімальныя стандарты бяспекі былі ажыццяўляліся, але ну, што будзе праз там 10-15 гадоў, цяжка сказаць. Я маю надзею, што эта станцыя будзе закрыта як мага хутчэй, калі зменіцца рэжым. Такія прыклады ёсць. Аўстрыя калісьці выбудавала атомную электрастанцыю, потым адразу яе закрыла, нічога такого страшнага не сталася, але у нас таксама не пабудавалі атомную электрастанцыю толькі таму, што падлічылі, што гэта абсалютна эканамічна ніяк не абасноўваецца, таму што трэба лічыць кошты не толькі эксплуатацыі, но і закрыцця. А кошты закрыцця не велічэзны, і без еўрапейскага звяза Літва ніяк бы гэтага не зрабіла. Калі гаварыць пра сучасную палітычную сітуацыю ў Беларусі, часам узнікае ўражанне, што тэма Беларусі адыходзіць на другі і трэці план у міжнароднай палітыцы ў нашым рэгіёне Еўропы. Такую засцярогу выказвалі і некаторыя літоўскія палітыкі. Мінулай яшчэ восенню, напрыклад, тагачасны міністр замежных справаў Лінас Лінкявічус. На вашу думку, ці дастаткова Еўропа і ЗША робяць для таго, каб у Беларусі запанаваў закон і краіна змагла выйсці на дэмакратычны шлях развіцця?
Ну, тое, што мы бачылі ў Беларусі ў мінулым годзе, паказвае, што галоўны фактар это ўсё ж такі самі людзі, самі беларусы. І тая салідарнасць, якая была выказвалась уже вельмі шмат гадоў з дэмакратычнай супольнасцю, з тымі людзьмі, якія з дысідэнтамі, так сказаць, рознымі. Гэта важна, і гэта вельмі важны складнік у трансфармацыі, але ўсё адно людзі, ну, кожнай краіне робяць, калі можна так сказаць, перамены самі. І тут вельмі важна ставіцца з павагай да розных палітычных партый, да розных поглядаў, не навязваць нейкія вельмі ну, аднабаковыя шляхі. Я не кажу пра тое, што у Беларусі не трэба дэмакратыі, у Беларусі павінна быць запанаваць, як вы кажаце, закон, дэмакратычныя інстытуты. Пра гэта нельга дыскутаваць нават. Гэта ясна, што ваше грамадства ўжо даўно гэтага хоча, і проста адзін чалавек гэтаму ўсяму перашкаджае, і яго нейкія прыхільнікі там у вельмі вузкім коле. Але іншыя крокі, якія будуць рабіцца ў новай Беларусі, у дэмакратычнай Беларусі, тут уже мы, як суседзі, не павінны навязваць сваіх думак і ўвесь час сказаць, што трэба рабіць толькі так, а не інакш, таму што ніколі не будзе гэтых перамен, калі людзі будуць бачыць, што, напрыклад, Беларусь будзе ісці нейкімі дрэннымі шляхамі, будзе рабіць тыя самыя памылкі, якія рабіла, напрыклад, Літва ў развіццю у сваім шляхі да Еўропы. Мы шмат рабілі памылак. Мы зараз ясна, як сказаць, мы дабілись большага, чым Беларусь, чым все іншыя савецкія краіны былыя. Мы сапраўды развіваемся больш дынамічна, у нас лепшыя вынікі ўсяго, але ў прынцыпе мы зрабілі таксама шмат памылак. І мне б не хацелася, каб беларусы паўтаралі гэтыя памылкі. Трэба вучыцца на нашых памылках. І таму такая канкурэнцыя ідэй, асабліва я бы хацеў, каб у Беларусі не было вельмі аднабаковая палітычная сістэма, што павінны з'явіцца нармалёвая дэмакратычная не толькі правая, но і левая партыя. Гэта вельмі важна для развіцця краіны. А калі гаварыць пра унутрыпалітычную сітуацыю ў Літве і беларускі фактар, ці ёсць нейкія спрэчкі ў літоўскім палітычным эстэблішменце адносна Беларусі, адносна літоўскай палітыкі да Беларусі? Напрыклад, Літва страчвае эканамічна цяпер ад таго, што Лукашенко ўзяўся за пераарыентацыю транспартных патокаў з літоўскіх портаў. Што адбываецца вось з гэтым і чаго могуць чакаць беларусы ад літоўскай палітыкі ў будучыні? Ну, тут вельмі важна сказаць, што на гэтым і трымаецца, ў прынцыпе, літоўская замежная палітыка, што ў нас няма спрэчак даволі моцных, і ў нас таксама няма такіх скептыкаў, якія размаўляюць, што business as usual, што як называецца. Няма такіх палітыкаў, якія кажуць, палітыкаў у сойме, калі мы возьмем, якія кажуць, што трэба працаваць з Беларусю, неважна, што робіцца ў рэжыме, ніякіх санкцый, такого проста няма. Палітычныя дыскусіі на гэту тэму не вядзецца. Усе партыі ад лева да права, все згаджаюцца з тым, што павінны быць санкцыі, што трэба перш за ўсё намагацца імкнуцца да таго, каб беларусы былі свабоднымі, а ўжо потым думаць пра эканоміку. Гэтае стаўленне мы таксама выказвалі да Астравецкай АЭС. Як вы ведаеце, мы прынялі закон, што не будзем купляць гэтай электраэнергіі. Там тэхнічна, як гэты закон рэалізаваць, это іншае пытанне, это проста не пытанне сённяшняй размовы нашай, але у нас заўсёды стаўленне даволі такое вартаснае, якаснае, і мы разумеем, што можам шмат страціць ад гэтага. І тут такой спрэчкі не вядзецца. Я б толькі выказаў прыклад этой так называемой санатории Беларусь, якая у нас есть в Брускенниках. Тут появилась такая некая минимальная спрэчка. Я не ведаю, насколько в Беларусі цікавяцца гэтай тэмай, але просто, там сапраўды, я думаю, што наш МЗС зрабіў немало памылак, і яшчэ гэта пытанне не вырашана. Мы гэтым якраз займаемся. Але спрэчка наконт галоўных мэтаў
палітыкі дачынення да Беларусі не вядзецца палітычна. І гэта ёсць сіла нашай пазіцыі. Як вы думаеце, як доўга можа захоўвацца цяперашняя сітуацыя ў Беларусі і той рэжым? Ну, я ўжо не адзін раз спекуляваў на гэту тэму, я ўжо баюся гэта рабіць яшчэ раз. Мне здаецца, што гэта ўжо вельмі у кароткім часе гэта павінна скончыцца, все гэта страданне беларускага народа, гэта шантаж цэлага народа з баку аднаго чалавека. Таму маем надзею, што гэта хутка скончыцца. Дзякуй, Томас. Дзякуй вам вялікі. На сувязі з Прагай быў дэпутат Сойму Літвы ад Саюзу сялян і зялёных Томас Тамілінас. У Празе для вас працаваў Сергей Абламейка. Абавязкова падпішыцеся на наш канал, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. Хочаце ведаць, што адбываецца? Апошнія навіны, жывыя трансляцыі, відэа, фота. Пастаўце на мабільны тэлефон нашу аплікацыю.